Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Паглядзіце на календар. Так, сёння 28 ліпеня. Роўна 80 гадоў таму ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў быў вызвалены Брэст. Была вызвалена наша краіна Беларусь. І вялікую ролю ў гэтым адыгралі партызаны. Простыя людзі, такія як мы з вамі, як вашы прадзядулі і прабабулі. Дарэчы, вы ведаеце, хто такія партызаны? Пра гэта мы сёння і пагаварым. Менавіта тут, у гэтым месцы. Прывітанне, Вераніка! Вельмі прыемна сустракаць цябе на махровскай зямлі. Мы вас вельмі чакалі, і вось мы праводзім наша пасяджэнне ў партызанскай школе. Але будзем прытрымлівацца таксама і нашых традыцый Міністэрства дзяцінства, пратаколу. Я Дар'я, і сёння я міністр вывучэння гісторыі партызанскага руху. Я Марыя, і я міністр лясной адукацыі. Я Мацвей, міністр партызанскай памяці і славы. Ну, а я сябры традыцыйна адказны сакратар Міністэрства дзяцінства. І я не магу не звярнуць увагу на тое, што і выглядаем мы з вамі таксама прыкладна так, каб адпавядаць часу. Так, Вераніка, безумоўна. Нашы гледачы, як мы ведаем, ужо прывыклі да дзелавога стылю адзення юных міністраў. А мы сёння знаходзімся ў прыгожых і утульных сукенках. Дзяўчаты-міністры, хопіць пра вашыя сукенкі. Мы знаходзімся на партызанскай стаянцы. Давайце аб гэтым пагаворым. Ну што, дзяўчаты-міністры, мае рацыю міністр Мацвей? Так, звычайна. Таму пераходзім да нашай асноўнай тэмы пра вызваленне Беларусі. Але ж пра ўсё па парадку. Сябры, вы добра ведаеце, што ў мінулым стагоддзі Беларусь прайшла праз страшную трагедыю – Вялікая Адчынная вайна. Фашыстам на некаторы час нават удалося захапіць нашу радзіму. Яны хацелі вынішчыць усё добрае на нашай зямлі. І каб мы сталі рабамі. Але нашыя прадзядулі і прабабулі не пагадзіліся з гэтым. Вораг моцна разлаваўся і пачаў помсціць нават самым маленькім жыхарам нашай краіны. Вораг пачаў спальваць вёскі і забіваць людзей. Але вашыя сябры гераічныя продкі не здаліся. Бо яны верылі, што выганяць фашыстаў. Уходзілі з вёсак, хаваліся ў ляса, працягвалі змаганні. Такіх людзей называлі партызанамі. І дзеці таксама былі ў ляса. І нават у такіх складаных умовах дзеці працягвалі вучыцца чытаць і пісаць. Вось у такіх лясных партызанскіх школах. Сябры, а што вы ведаеце пра лясныя партызанскія школы? Гэта школы, якія знаходзіліся ў лесе. Тут вучыліся дзеці партызан, якія былі на вайне. І любая звестка аб тым, што бацька, сын, брат ці нехта другі знаходзіцца ў партызанах, жорстка каралася. Таму і існавалі такія школы. Мы яшчэ вельмі многа ведаем пра лясныя школы, але, як вы гаворыце ў вашых праграмах, нам патрэбна дапамога. І таму мы запрасілі нашага настаўніка. Ну, тады мы з задавальненнем прадстаўляем ганаровага госця нашай сённяшняй праграмы. Гэта настаўнік геаграфіі Махроўскай сярэдняй школы Кунахавец Михаил Иванович. Сустракайце, сябры, свайго настаўніка. Добрый дзень, Вераніка. Добрый дзень, шаноўныя міністры, гледачы. Вітаем вас, Михаил Иванович, у лясной партызанскай школе. Адразу звярну увагу на тое, што настаўніка ў школе мы не часта бачым у такім выглядзе, звычайна ў дзелавым, але гэта партызанская лясная школа. Партызанскія атрады шлі цэлымі сем'ямі. А для таго, каб зберагчы дзяцей і жаночае насельніцтва, рабілі паводдаль ад баявога лагеру сямейны лагер, у якім пражывалі дзеці і жонкі. Дзеці і жонкі ў перыяд, калі партызаны выконвалі розныя дыверсійныя аперацыі на жалезных дарогах, шасейных дарогах, займаліся прыгатаваннем ежы, таксама арганізоўвалі быт. Михаил Иванович, нават пры такіх цяжкіх умовах пры акупацыі вучні атрымлівалі адукацыю. Так, ствараліся лясныя партызанскія школы, туды ўваходзілі дзеці, тыя жонкі, якія знаходзілись у грамадзянскіх партызанскіх атрадах,
выконвалі ролю настаўнікаў у гэтых школах, вучылі гэтых дзяцей грамаце. Старэйшыя дзеці выконвалі функцыю сувязных у партызанскіх атрадах са стараснымі суседніх вёсак. Тады ж не было ні кніг, ні шыткаў, на чым тады пісалі. У якасці бумагі, адсутнасці бумагі яны выкарыстоўвалі нямецкія лістоўкі, якія былі раскіданы на нашай тэрыторыі. Таксама пісалі дзеці на дошачках, набітых мокрым белым пяском. І яны кіёчкамі на іх пісалі. У якасці чарніл партызаны дадумались выкарыстоўваць сок кары дуба, сок ягад лясных, выкарыстоўвалі шышкі тыя самыя для вучэння матэматыцы. А што пісалі? Дзеці пісалі звычайна тыя словы, якія давалі надзею у перамозе, што перамога будзе за намі. Так давайце гэта і напішам. Ну як складана пісаць? Складана. Алоўкам намнога лягчэй. Паважаныя міністры, ці ведаеце вы, хто такія дзеці-героі? Гэта дзеці, якія зрабілі нейкі подвиг для сваёй радзімы. Магу расказаць падрабязней. Тым больш у нашай школе ёсць стэнд. Калі ласка, мы з задавальненнем паслухаем цябе. У нашай лясной школе ёсць інфармацыя пра юных герояў вайны, выхадцаў з Брэсцкай вобласці. Гэта Коля Гойшык, Зіна Корж, Петя Клыпа, Іосиф Дзяжурка, Іван Барейка. Напрыклад, Коля Гойшык быў байцом дыверсіоннай групы партызанскай брыгады імя Дзяржынскага. Дзейнічаў на тэрыторыі Івацэвічскага раёна. Ён пусціў пад адкос 7 варожых эшалонаў, 6 паравозаў, дзясяткі вагонаў жывой сілай. Ён загінуў 24 кастрычніка 1944 года. Быў узнагароджан ордэнам Вялікай айчыннай вайны першай ступені. Михаил Иванович, якую адзнаку паставіце вучаніцы партызанскай школы? Паставім адзнаку выдатна, я думаю, усе астатнія за мной будуць згодны ў гэтым. Аб'ект, на якім мы сёння знаходзімся, гэта музей пад адкрытым небам урочышча Карасіна, які знаходзіцца на балансе ў Махроўскай сярэдняй школе. Вучні нашай школы і калектыў настаўнікаў прымае вельмі актыўны удзел у пошукавай рабоце па партызанскаму руху і па Вялікай айчыннай вайне. Я вам прапаную зрабіць перапынак і прагуляцца па стаянцы. А нас ужо чакае наш сябар Станіслав. Вітаем вас! Прывітанне. Добрый дзень. Вітаю вас, дарагія сябры. Зараз мы знаходзімся ў паўднёвай часткі Іванаўскага раёна, на месцы дыслакацыі штаба пінскай партызанскай брыгады. Іх дзейнасць была ў 1943-44 годзе. Асноўная задача пінскай партызанскай брыгады – гэта ўтрыманне лініі абароны Днепрабузскага канала, якую яны смаглі утрымліваць 42 дні. У партызан кожны дзень быў свой пароль. А мы ведаем пароль. Міністэрства дзяцінства. Запрашаю вас у госці. Зараз мы падходзім да штабной землянкі. Звычайна яна знаходзілася ў цэнтры партызанскага лагера. Тут знаходзіліся камандзіры, які кіраваў самім атрадам. Камандзірскі атрад распрацоўваў планы па дыверсіонным аперацыям на бліжэйшай тэрыторыі. Унутры знаходзіліся нары, вялікі стол, сцяг, тапаграфічная карта мясцовасці і агітацыйныя плакаты. Міністр Марыя, а за што агітавалі? Для падтрымкі чырвонай арміі і для таго, каб уступалі ў партызаны. Зараз мы падышлі да землянкі разведчыкаў. Увогуле, землянка разведчыкаў грала вельмі важную роль у партызанскім лагеры. Але вы ведаеце, хто такія разведчыкі? Канешне, ведаю. У разведку звычайна ўваходзілі маладыя хлопцы. Калі яны ішлі ў разведку, на некалькі дзён з сабой ім давалі па куску сала. У разведку яны ішлі для таго, каб выконваць дыверсіонныя аперацыі, збіралі інфармацыю пра ворага. І куды перадавалі? Перадавалі ў штаб.
Зараз мы знаходзімся ў медыцынскай землянцы. Яна таксама іграла вельмі важную роль у партызанскім лагеры. Само же збудаванне на палову укопаную землю. У той час лічылі не толькі раненых, але яшчэ лічылі і розныя хваробы. Лекаў не было, таму і выкарыстоўвалі розныя расліны, ягады, таксама рабілі адвары. Замест анестэзіі быў спірт, а замест перавязачнага матэрыяла былі матэрыялы парашутоў. Калі салдаты атрымлівалі розныя раненні, іх пераносілі ў аперацыйны кабінет. Былі тут і ўрачы, і медсёстры. Зараз мы прыйшлі ў партызанскую кухню. Мы ўжо пагулялі, стаміліся, і я прапаную вам падмацавацца салам і бульбай. У той час сала для партызан было вельмі смачным делікатэсам, так як з вёскі сала было цяжка дастаць. Зараз мы нарэзалі сала, зачысцілі палкі. Прапаную вам патрымацца смажаным салам на вогнішчы. А зараз мы будзем рабіць печаную бульбу. Яна робіцца на вуглях, а потым закідваецца таксама вуглямі. Ну і на партызанскай кухні міністр Дар'я, у нас яшчэ што засталося? Гарбата. Партызаны варылі гарбату з лісця чарніц, з лекавых трав, таксама з саміх чарніц. Дапамагалі збіраць чарніцы і самі дзеці. На перапынках бегалі ў лес і дапамагалі самім партызанам. Такую гарбату можна зварыць і сёння. А зараз мы працягваем наш вясны партызанскі урок. Прапаную паглядзець адно вельмі цікавае і вельмі важнае відэа. Сябры, самы першы раз вялікі парад у нашай краіне з нагоды вызвалення беларускіх земляў прайшоў яшчэ ў ліпені 1944 года ў сталіцы нашай радзімы, Мінску. Гэта было свята партызан, тых самых герояў, якія слаўна здабывалі свабоду для нас з вамі, да перамогі ў 1945 годзе. Гэта стала добрай традыцыяй святкаваць дзень вызвалення Беларусі ад фашысцкіх захопнікаў і дзень перамогі. Сябры, глядзіце, а гэта ўжо наш час, у якім мы з вамі жывем. Паглядзіце, якая прыгожая наша краіна. А тут мы, і гэта наша родная зямля. Мы можам вучыцца, працаваць і проста мірна і шчасліва жыць у свабоднай краіне, Беларусь. А зараз, сябры, надышла чарга афіцыйнай часткі, якія высновы зробім міністра. Вызваленне Беларусі ад фашысцкіх захопнікаў – важны дзень у гісторыі нашай краіны. Партызаны Беларусі і юныя героі – гэта прыклад мужнасці, адвагі і любові да сваёй краіны. Захаванне памяці пра барацьбу нашага народа з ворагам абавязак кожнага беларуса. Дзякую міністрам. Міхаіл Іванович, калі ласка, знаёмцеся. Згодны вы? Згоден. Добрыя высновы, правда? Так. А Міністэрства дзяцінства ухваляе пячаткай. Вераніка, вялікі дзякуй за магчымасць паўдзельнічаць у гэтым праекце. А паважаных тэлегледачоў і вас таксама яшчэ раз віншую з днём вызвалення Беларусі. Цікаўцеся гісторыяй, ведайце гісторыю. Ну і будуйце для сябе светлае будучыні. Дзякуй за добрыя словы. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана і наперадзе нас чакае чытанка. Далучайцеся да нас, сябры. Сёння і чытанку прачытаем тут, ля вогнішча сярод соснаў. А вы ведаеце, што падчас Вялікай айчыннай вайны моцнай зброяй было беларускае слова.
і такім застанецца назаўсёды. Сярод тых, хто вёл свой бой з ворагам, былі беларускія паэты, такія як, напрыклад, Пятрусь Броўка. Сёння прачытаем ягоны верш. Вам скажуць сосны. Навала пройдзе, і калі ізноў засвеціцца свабода, вам скажуць сосны, як жылі мы ў дні вялікай непагоды. І колькі в шумных гушарах народных дум было сабрана. І колькі на сівых імхах гарачых слёз парасыпана. Як мы жылі ў барах густых, каб ратавацца ад прымусу, як з кожным дрэвам, што ж жывым, вялі параду беларусы. Сябры, няхай кожнае слова будзе для вас падтрымкай, а дзень 28 ліпеня сапраўдным святам падзякі нашым продкам, якія здабылі для нас мір і свабоду. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!